Госціхі дарагія, частуйцеся, налівайце, выпівайце, бо нашым маладым пора да шлюбу збірацца будзе скора. Сапраўды, Ну, давайце вып'ем па чарцы, з'ядзім па скварцы. Давай. І сапраўды, госці дарагія, угашчайцеся, частуйцеся. Ой, дзяўчаткі, як прыгожа вы нашу Ганулечку прыбралі, а які прыгожы вяночак сплялі, а ці добрыя песні вы паспявалі. Добрыя, добрыя. Дык а можа, мы яшчэ паспяваем? Паспяваем. Паспяваем, чаму ж не паспяваем? Давайце, музыканты! Частуйцеся, госцікі, частуйцеся. І сапраўды частуйцеся, калі Не ласка. стыдайцеся. Агуркі і бачкавыя. Смачнае ўсё. Заходзьце. Няхай будзе пахвалёны Езус Хрыстус. На векі веку, Пане. Дзе ёсць бацька родны і маці родна? Ці маю я волю ступіць у гэты дом свянцоны? Маеце, маеце. Маю я волю ад бацькоў родных ступіць у гэты дом свянцоны. Няхай ён будзе ад Найсвеншай Марыі Панны паблагаслаўлены, ад святога да святога цэлага акта вясельнага. Ці маю я волю прыступіць да стала Божага, да тых паноў знатных і найзнатнейшых? Маеце. Ступаю крок, ступаю другі, на трэцім станаўлюся. Дзень добры панні маладой і маладому аддаю, і цэламу акту вясельнаму. А вы, панове, што тут робіце? Більярды граеце ці панну замуж аддаеце? Панну замуж аддаём. Мы з далёкай стараны прыбылі, бо вяселля тут нам людзі казалі. Мы доўга ехалі, то ўсё званы званілі, аж галасы пэнкалі. І мы да гэтага дому заехалі. А дзе сваці тутэйшая дому, каб падала нам талерку, залатую, сярэбраную альбо фарфоравую? Бо ў нас з паннай маладой будзе добра размова. Як тая дробная пташачка усе краі аблятала і нідзе сабе пары не абабрала. Так і наш пан малады нідзе сабе пары не абабраў, а абабраў сабе пару ў гэтым доме. Ад Бога суджана, ад людзей нагаворана і на сённяшні дзень вяселлем агалошана. Пані сваці і панны дружкі, просім гэты вянок прыняць. Не, не будем принимать. Не хочаце прыняць, хочаце ганароваць? Ну, то я маю шмат што растлумачыць. Гэты вянок звіты з трох сартоў кветак. Першы сорт кветак – гэта рута, каб наша панна маладая заўжды была абута. Другі сорт кветак – гэта ружа, каб наша панна маладая мела добрую падружу. І трэці сорт кветак — гэта лілея. Ты, панна маладая, павінна абмыць слязьмі гэты вянок. Бо ты маеш ступіць крокі на новае жыцце. Але дзе маеш ступаць свае крокі? Можа, ў дарогі далёкія, можа, на забавы, а можа, ў яму цёмную, бо не для маладых радасць гэта яма. Не для цябе будуць песні спяваць, не для цябе будзе музыка граць, не для цябе будуць званы званіць. Паблагаслаў бацька родны і маці родна, і вы, васельны госці. Хай вам музыка зайграе жалосна. Ступаю крок, ступаю другі, на трэцім станаўлюся. Дзень добры панне маладой і маладому аддаю. Не дзівіцеся, вясельныя госці, з гэтай парай каханнай, бо кожная пара ў гэтым стане прыгожа. І малады ёй выбраны, і тваё кавалерства ад сённяшняга дня загіне, а мае слова хай табе ў душу западзе. Бо вы павінны жыць справядліва і шчасліва і прысягаеце жыць да грабавой дошкі. Можа, вы не хочаце, можа, вы волі не маеце, можа, у вас думкі блудныя, то не трэба жаніцца, бо вы не ведаеце, што вы робіце. Ты, пан малады, вырываеш маладую з-пад мацярынскага сэрца і не дапусціш, каб ударыў яе рукой. Бо яна за табой будзе ісці, як за правадніком сваім. Паблагаслаўце бацька родны і маці родна, і вы, васельны госці, хай вам музыка зайграе жалосна. Ступаю крок, ступаю другі, на трэцім станаўлюся. Дзень добры панне маладой і маладому аддаю. Адыходзішся, панна маладая, ад сястрыцы, ад брата, а як жа адыдзешся ад матулі роднай, которая цябе гадавала, сваімі ўласнымі рукамі цябе карміла, можа, сама не з'ела, а табе аддавала. Ой, як не жаль табе бацькоўскага дома, у якім ты выгадавалася, як залатая карона. Паблагаслаў бацька родны і маці родна, і вы, васельны госці, хай вам музыка зайграе жалосна. Ступаю крок, ступаю другі, на трэцім станаўлюся. Дзень добры панне маладой і маладому аддаю. Спяшайцеся, паненкі, да касцёла, бо час надыходзіць. І вы, дружкі нашай маладой падружкі, напэўна, не адзін раз кветачкі разам збіралі, так і наша найсвенша панна Марыя. Цэлу ноч не спала, кветачкі збірала, у вянок увівала і для нашай маладой на галаву прыслала. Так і наш пан малады гэты вянок прыслаў не праз бацьку хрышчонага, не праз брата роднага, а праз слугу вернага, праз лясы шырокія, праз горы высокія. Мільёнамі слёз выплачаны, да касцёла прынесены і на алтары паблагаслаўлены. Бог пачаў, а мы закончылі. Каханую пару да пары злучылі. Пані сваці і панны дружкі, просім гэты вянок прыняць. 100 разоў просім. Вы ад мяне гэты вянок прынялі, а вашы маладыя гады ад гэтай пары зышлі. Як хмаркі па небе плывуць, так і ваше кавалерства ад сённяшняга дня загіне. Пані сваці, дзякуй за такі цудоўны падарунак. Вы ад мяне гэты вянок прынялі, і вашы маладыя гады ад гэтага часу сплылі. Як хмаркі па небе плывуць, так і ваше кавалерства ад сённяшняга дня загіне. Пані сваці, дзякуй за такі цудоўны белы падарунак. Напэўна, ні адну ночыньку не спала, пака на гэты падарунак напрала. Ні адзін пальчык параніла, покуль так бялюсенька выбеліла. Каб наша пані сваці па вяселлях хадзіла і такіх цудоўных людзей да пары лучыла. Вы таксама, дружкі, нашай маладой падружкі, каб вяселле весялілі і не ў доўгім часе у вас танчылі. Як да стала прыступала, то ўсіх віншавала, а як адступаю, то ўсім дзякую. Паблагаслаў бацька родны і маці родна, і вы васэльна кола. Хай вам музыка зайграе вясола. Настаў час у дарогу збірацца, з родным домам развітацца. Благословляем вас, дети, новое життя, новое счастье. С Богом вас!